Калісьці нашаму герою патэлефанаваў Васіль Быкаў і сказаў: «Слухай, Геннадзій, хутка ў Беларусі не будзе да каго патэлефанаваць. Таму званю табе». Лаўрэат дзяржаўнай прэміі імя Янкі Купалы, прэміі Ленінскага камсамола Беларусі і прэміі беларускага панцэнтра імя Алеся Адамовіча. Карэспандэнт газеты «Правда» ў 1968-1972 годах. Галоўны рэдактар часопіса «Маладосць». Старшыня Дзяржтэлерадыё БССР. Сталы прадстаўнік Беларусі пры ААН. Галоўны дарадца віцэ-прэм'ера Рэспублікі Беларусь. Паэт, публіцыст, грамадскі дзеяч. Геннадий Николаевич, у меня до вас пытанне і адначасова умова. Ці згодны вы, каб кожнае новае пытанне было дадзена як бы вашымі словамі? З вершаў, песен, інтэрв'ю і гэтак далей. Ну што ж, калі ласка, паглядзім, якія міны пад сябе падклаў некалі. Тады пытанне. Некалі вы пісалі: «Бацька абдымаў мяне і маму левую адзінай рукой». Чаму, што здарылася, растлумачце, калі ласка. У яго на фронте под Ржевом снайпер фашистский перабіў правую руку ў локці. І калі он вярнуўся, і мы кінуліся да яго, я і мама, і малодшая моя сестра, то ён нас сапраўды абдымаў толькі левую рукой, бо правая рука, хаця яна і была ў яго, але яна, як кажуць, не дзейнічала. Пасля праца дапамаглі бацьку, што гэтай рукой ён уже стаў нешта рабіць, але сапраўды абдымаў ён нас у 45-м годзе левую адзінай рукой. А як быць з радкамі з песні «Матылі»? «Ненавечна, ненавечна, дні юнацтва адплылі». І што было далей? А далей было, перад гэтым была вайна, і былі мы, сям'я камуністаў, якія засталіся на акупіраванай тэрыторыі. І бясспрэчна, скарэй за ўсё, мы павінны былі загінуць. Нас бы павінны былі расстраляць або немцы, фашысты, або свае паліцаі. Нашу сям'ю разам з іншымі сагналі ў лазню, абклалі лазню саломай, павінны былі падпаліць, і вызваліў нас немец. Немец, сівы немец, прытым гэта ж былі карнікі, гэта былі не проста вайсковыя нейкія часці, гэта былі эсэсаўцы. І вось усё-такі там быў сівы, я помню яго твар да гэтага часу, сівы немец, які скарыстаў момант, што пайшлі там ці за газай, ці за керасінам, і ён выламаў дзверы, і мы ўцяклі. Гэта была вайна. Была школа, было цяжкое пасляваеннае жыццё. Пасля быў пераезд пад Полацк, я ўжо школу канчаў у Полацку. Ну а пасля ўжо, як звычайна, у майго пакалення, Беларускі дзяржаўны універсітэт, філфак, аддзяленне журналістыкі. І, як кажуць, там, ва універсітэце, відаць, я ўжо трошкі развітаўся з юнацтвам, нават у тым плане, што на 5-м курсе я ажаніўся. Вечерою губами тебе я чарую, Васильком шапотливою мовою зачароваю, зачароваю, заколыхваю я тебе. Ваши жадкі. Беларускі народ, моя любоў і расчараванне. Ці іншыя радкі. Можа, я ў нечым і папракаю свой народ, а ў часопісе «Нёман» у 2001 годзе сустракаем такія словы: «Пассивность и равнодушие белорусов стали национальным бедствием и угрозой для будущего». Геннадий Николаевич, хіба вы самі не з таго ж народа? З гэта. Толькі адзінае, я лічу, што трэба заўсёды гаварыць праўду.
і праўду не толькі людзям канкрэтным, а і праўду цэламу народу. У мяне іншага народа няма і не будзе. Я беларус усім сваім складам і характару і жыцця свайго. Але я бачу, бо паглядзеў свет, пабыў у свеце даволі далёка, розных людзей сустракаў. Беларус усякага начальніка паважае. І тое, што ён залішне цярплівы, тое, што іншыя нацыянальнасці, можа быць, у сілу свайго характара, яны адразу вспыхнулі пратэстам, а беларус церпіць. І мне хочацца, каб гэтага ў майго народа не было. Амаль у кожным радку артыкулаў «Часоў праўды» вы пішаце пра справу, якую дарушыла партыя. Ну а як вы зараз да гэтага ставіцеся? Я да гэтага стаўлюся так, як да пэўнага гістарычнага этапа, як да таго часу, у якім мы жылі, і калі многія, і я ў тым ліку, верылі, што сапраўды ўсё, што робіцца ў нас, а гэта так і было, яно было пад кіраўніцтвам партыі. А працуючы, як кажуць, у такой газеце, як «Праўда», я ж бесспрэчна браў на сябе абавязак нейкія рэчы упамінаць і гаварыць. Было. А вось радкі з песні, якую вы напісалі разам з кампазітарам Семеняка. «Прыходзяць да нас камісары, духоўныя нашы бацькі». Слова у вас такія ёсць? Ёсць. А хто ідзе нашы духоўныя бацькі зараз? І якія яны, калі ёсць? Ну, справа ў тым, што духоўныя бацькі, я думаю, для беларусаў яны сёння. Я маю на ўвазе такія гістарычныя постаці, як Францішак Скарына, як Ефрасінія Полацкая яшчэ раней, як Кастусь Каліноўскі, бясспрэчна, як Янка Купала, Максім Богданович, Якуб Колас. Гэта для мяне бясспрэчна мае духоўныя бацькі перш за ўсё. Ну, вы ж помніце, і Акуджава, якога я лічу выдатным паэтам, таксама пісаў пра тых камісарах, которые в пыльных шлемах склоняцца молча надо мной. Нельга, як нельга, так сказать, адкідаць усё, што мы нашим непрыяцелям прыпісваем, так нельга адкідаць і таго, што было з намі. Камісары таксама былі розныя. Часопис «Неман», 1986 год. Атмосфера, созданная в обществе 20-м и 22-м съездами партии, вынуждала нас взрослеть. К счастью, мы были в таком возрасте, когда человек еще не боится рисковать. И у тым же часописе «Неман», 2001 год, ведомый журналист и драматург Матукоўскі писал, что вас убрали у Организацию Объединенных Наций. Ці не можете вы растлумачыць, хто вас убрал и за что? Быть амбасадарам. Гэта ж зусім не кепская пасада. Ну, я патлумачыць я дакладна не магу, это трэба спытацца ў тых, хто мяне ўбіраў. У прыватнасці я, напрыклад, успомню тую выдатную ў маім жыцці з'яву, калі мы, маладыя, гарачыя, мы збіралі ў абарону Васіля Быкова, якога пачалі проста травіць подла, непрыстойна, і мы збіралі подпісы. Мы рызыкавалі кар'ерамі, якія толькі пачыналіся, рызыкавалі нейкім становішчам у грамадстве. Урэшце рэшт мы рызыкавалі нават тым, што нам будзе цяжэй друкавацца. А потым пачалася славутая перабудова, і узнік Беларускі народны фронт, іншыя грамадскія рухі. І я, з'яўляючыся тады кіраўніком беларускага тэлебачання і радыё, я разумеў, што нельга рабіць выгляд, што вось у Беларусі, у Мінску, у прыватнасці, гэта ёсць, а на экране гэтага не можа быць, так, як патрабавалі некаторыя партыйныя кіраўнікі. Што не трэба рабіць выгляд, што ёсць Беларускі народны фронт. Не трэба гаварыць пра тое страшнае, што адбылося каля маскоўскіх могілак, калі, так сказать, былі прыменены сродкі далёка, так сказать, негуманныя і далёка незаконныя супраць мірнай дэманстрацыі. І нейкім чынам, хай, так сказать, можа быць, не ў тым аб'ёме, як это трэба было, мы на тэлебачанні аб гэтым гаварылі.
Мы показывали фильмы некие, мы показывали репортажи, и мы давали слово, хай невеликое, давали слово лидерам оппозиційних неких организаций. Ось мяне тады отправили на дыпламатычную работу у Нью-Йорку, Организацию Объединенных Наций. Хто гэта рабіў? Кіраўніцтва республики. Перенесемся ў 98 год. Газета «Белоруссия». Ваши словы. Я в оппозиции к хамству и ушел в отставку с должности главного советника вице-премьера по культуре, ибо я чужой в этой кампании. Весь опыт сусветный показывает, что творца, ён не повинен быть слугой. Ён может с уладой супрацоўнічаць, ён может, нават, як той же Салтыков-Шчедрин, нават служить, як казали, але ён не повинен быть слугой улады. А як я нагадаю быць са словамі «я в оппозиции к хамству»? Я не люблю людей, якія, не ведаючы нечага, гэтым ганарацца сваёй недасведчанасцю. Я не люблю людей, якія, не ведаючы ніводнай практычна мовы, зневажаюць, пачынаючы са сваёй роднай мовы, іншыя мовы. Так, это один з моих прынцыпаў. І як не любіў хамства, так і не люблю. Які верш вам зараз хацелось прачытаць? Набудавалі храмаў на зямлі, забыліся паставіць храмы ў душах. І вольны дух людскі нахабна душаць пад гул званоў зямныя каралі. Жалеза не шкадуюць для крыжоў, для купалоў сусальнай пазалоты. Да Бога стали модными залеты с уладою зарученых мужов. Для іміж панявечаных капліц яны готовы траляваць бярвенне. Каб Божие святое благословение богатыми дарунками купить, картить им змыть ахвяр безвинных кроў. Бо вера у моц правадыроў аслабла. І вось яны, былыя служкі д'ябла, цалуюць сёння рукі святароў. Ну, апошняе пытанне. У вас ёсць слова «песні пра маці». Разгады разлукі нёс я песні твае. А ваши дети, унуки, вядома ж, ведаюць вашу знакамітую калыханку. Вы яе ім спявалі? Я не такі спевак, каб узяць на себе такую смелость. Вось, ім спеваць я, на жаль, можа, не самый выдатны дзед, вот, не спеваў яе, але яны ведаюць бясспрэчна, і так мне прыемна, што мае самыя меншыя ўнукі, яны як пачуюць калыханку, пачынаюць падпяваць несмела і пасля гавораць, а гэта дзедава. Это мне прыемна. Доўгі дзень, цёплы дзень.